Вітаю сябры на праекце Прамоушн. Нашы госці гэта стрымеры, блогеры, геймеры і ўсе тыя, каму неабыякава беларуская мова. І сённяшні наш госць гэта назавіся, хто ты, адкуль, чым зарабляеш? Я Владимир Герасименок, зарабляю я праграміраваннем і тут я як аўтар канала Гульні ў квадраце. У цябе ёсць Twitch канал, Так. YouTube канал. Так. Аднак я ведаю, што мовай ты пачаў сур'ёз займацца толькі пару гадоў таму. Так, І што стала нагодай, мабыць, радыактыўны павук, які маланка. Радыактыўная бульба. Не, насамрэч, амаль 3 ці 4 гады таму, яшчэ перад тым, як я стварыў канал, я зразумеў, што нават не будучы гуманітарыем, я вельмі цікаўлюся мовамі, бо мова так ці інакш гэта статыстыка, гэта ўжо матэматыка. І я паспрабаваў вывучыць новую для сябе мову, нямецкую, і, канешне, пайшло жудасна, праз тое, што я не хацеў на гэта траціць час. Так, але вельмі хацелася, бо і шмат гульняў зробленая на нямецкай мове, напрыклад, готыка, менавіта праз якую я хацеў увайсці ў геймінг з нямецкай мовай, але не атрымалася. Таму я рашыў, што ўсё ж такі хачу вывучыць мову, і каб зрабіць нейкі сярэдні варыянт, я падумаў, ёсць Нямецчына, ёсць Беларусь, пасярэдзіне Польша. І я пачаў вывучаць польскую мову. І вось, калі я пачаў вывучаць польскую і вывучаць не па падручніках, а гледзячы гульнявыя відэа, менавіта, я пачаў разумець, што вельмі падобна на беларускую. І нават занадта падобна на беларускую. І стала сорамна, што я і беларускую-то недобра ведаю. І неяк я пачаў паралельна вывучаць гэтыя две мовы, ну як, беларускую аднаўляць, польскую вывучаць. І неяк так атрымалася, што потым, каб павысіць узровень беларускай мовы, я таксама паспрабаваў знайсці гульнявыя відэа на беларускай мове і не знайшоў. Потым, калі прыйшла пэўнасць сабе, калі жонка дапамагла зрабіць назву канала, бо спачатку гэта ўсё было з жудасным ухілам у польскую мову, бо па польскай мове проста чаму я казаў, што мова гэта статыстыка. Вуха прызвычаілася да польскай мовы. І было прасцей размаўляць, нават размаўляць па-польску. На жаль. Потым неяк я чытаў у голас кнігі, чытаў у голас вершы, нешта слухаў песні, слухаў нейкія старыя фільмы, глядзеў мову на нову, але там таксама ў іх з гукам вялікія праблемы. Я не вытрымаў больш за 3 эпізоды хіба. Ну і вось неяк, калі прыйшла пэўнасць, калі прыйшла добрая назва, і вось з добрай назвай я зрабіў першы крок. Ну і ўжо кульгаючы, неяк, так, пачаў рухацца. Добра, так ты ж на мове размаўляеш і кожны дзень? Ну, прыкладна так, бо я кожны дзень стрымлю. Амаль кожны дзень. Ужо амаль кожны дзень, раней так. У штодзённым жыцці? У штодзённым жыцці, таму што, напрыклад, не вельмі зручна размаўляць на працы, напрыклад, на мове. Так, на працы і па-расейску, на жаль, не паразмаўляеш. У мяне замоўцы канадцы і ірландцы, таму... Па большай час я размаўляю на рускай мове. Так. Таму, як я нават бачу, што некаторыя людзі нават не разумеюць беларускую мову. Ну, насамрэч гэткіх я не сустракаў. І я ведаю, што я рыхтаваўся да гэтага пытання, рыхтаваў адказ і, на жаль для сябе, папярэдні адказ я мушу змяніць. Я не буду агучваць, які быў папярэдні адказ, але па-беларуску размаўляю з кімсьці іншым, выключаючы стрымы, бо там таксама я размаўляю сам з сабой па большасці. З чатам, але калі хтосьці прыходзіць. Мала, вельмі мала, адсоткаў 5. Вельмі мала людзей, якія самі размаўляюць па-беларуску. І вельмі цяжка пачынаць размаўляць з кімсьці па-беларуску, не ведаючы, як яны адрэагуюць, гэта ўсё. Але людзі заўсёды кажуць, што галоўнае не з кім ты размаўляеш, а як ты думаеш. А вось думаю па-беларуску я, можа, адсоткаў 40. Гэта добры знак. Так. Таму, калі ты думаеш на мове, тады ты добра на ёй размаўляеш і разумееш яе лепш. Галоўнае адзначыць, што рэшта 60% гэта не расейская. Па-расейску я думаю толькі пра нейкія стасункі з жонкай, з бацькамі, якія па большасці размаўляюць па-расейску, але бацька мой, цудоўны чалавек, калі ён забачыў кнігі,
на беларускай. І ён са мной пачаў размаўляць па-беларуску, гэта А жонка? Шацунак. Жонка добра ставіцца да беларускай мовы, але разумее яе, добра разумее, але не размаўляе, бо можа таксама хвалюецца, можа таксама неяк не прызвычаілася яшчэ, бо таксама ўсе гэтыя мовы трэба неяк статыстычна набіць сабе ў вуха, так, у вусны. Да каналу. Так. Да каналу. Я глядзеў твае стрымы. Так. Да. Якія, калі? Red Dead Redemption, наприклад. Так. І нават Dark Souls. Demon Souls. Dark Souls на YouTube. YouTube. Да, Бо да, стрымы і да, два да, розных каналы, так. Ну так вось лічу, што трошачкі як-то сумна ўсё. Сумна. І пытанне такое, мабыць, лепш было б гуляць у штосьці типа PUBG або LOL. Аўдыторыя як-ніяк. Альбо, мабыць, ты ўжо стары для гэта? Не, ну як стары? Я не буду уключаць дзеда, як некаторыя іншыя ютуберы, стрымеры робяць. Ці можна назваць Эдуарда Пальчаса? Хвіліначку. Дзед это пасля якога ўзроўня? Не, гэта нават не ўзрост, гэта так, стан у галаве, бо некаторыя людзі кажуць: «О, я занадта стары, каб вучыць новыя рэчы». Гэта 90 год? 100 год? Нават у 100 год людзі вучаць новыя рэчы. Гэта не старасць, гэта лянота. Таму дзед гэта вось нешта лянівае, а не нешта старае. Ну, так вяртаючыся да канала. У PUBG я гуляў і гуляю. А стрымы? Да і стрыміў я і па меншай меры адзін раз 3 ліпеня. Быў стрым, менавіта быў стрым з 4 гульнямі. Я гуляў з гледачамі. Team Fortress, Rainbow Six Siege. І вось адна з гульняў быў PUBG. І я запрашаў таксама чалавека пагуляць, ён не пагадзіўся, свае справы, 3 ліпеня, святы. PUBG? Не, ён гуляе PUBG. Менавіта ён мне казаў, што ён не хоча вучыць новыя гульні. Зараз я бачу ў Steam, што ён гуляе ў новыя гульні, яму падабаецца, таму ўсё гэта хлусня, што я занадта стары. Колькі? Ну, 100 гадоў. Калі паміраць будзеш, тады і будзеш стары. Пакуль рукі трымаюць кантролер ці клавіатуру з мышкай, ўсё добра. Ты малады. Добра, і твая аўдыторыя. Каго ты бачыш сярод яе, каго б ты хацеў там бачыць? Насамрэч, я пра гэта... Бо зараз аўдыторыя толькі набіраецца. Так. Ну вось, уже яна зараз, гэтая аўдыторыя набралася з тых, хто неяк знайшоў, таксама шукаў беларускамоўны контент у галіне гульняў. Нехта з іх прыйшоў праз іншага стрымера, бо знайшлі іншага. Знайшлі іншага. Так, знайшлі іншага раней за мяне. Ну і потым неяк працягнулі шукаць. Насамрэч, галоўнае, каб цікавіліся кампутарнымі гульнямі, бо ёсць тыя, хто прыходзяць і не цікавяцца кампутарнымі гульнямі. Толькі з-за мовы? Так, і яны да гэтай мовы чапляюцца, і самыя... І, канешне, яшчэ прыходзяць тыя, хто не разумеюць мову увогуле. Не разумеюць мову, не гуляюць у гульні. Так. І такі... Ну, не адначасова. Некаторыя гуляюць у гульні, не разумеюць мову, некаторыя разумеюць мову, но не гуляюць у гульні. І вось хацелася бы, каб разумелі мову, гулялі ў гульні, і ўжо там ужо... Вяртаючыся да папярэдняга пытання, можна дадаць пра аўдыторыю. А яно нудна і нецікава, таму што пакуль што ніхто не глядзіць, бо быў стрым, гульня была Дональд Дак нешта там. Знатная гульня. Са Стіма прыбралі, таму я набыў, зрабіў стрым, каб даведаліся людзі, хто глядзеў раніцай. Праз гэта таксама менш ахопу, бо мае стрымы па працоўных адбываюцца з 14 да 16 працоўны час. Разумела. Але глядзяць 2 праграмісты. Таму... Усё, аўдыторыя ёсць. Но вось, па меншай меры, на дзённыя стрымы. Мне усе раілі пачаць стрыміць пятніца, субота увечары, недзе ад 20-21. Ніхто не прыходзіць. Ніхто ў гэты прайм-тайм не прыходзіць. Учора сядзеў адзін. Таму што гэта прайм-тайм. Таму што гэта... І шмат каналаў. Так. Ну так вось пра рэкламу. Так.
Ты казаў штосьці такое незразумелае пра яе, мабыць, гэта з-за хейтараў, аднак я бачу, што вось, напрыклад, выйшла кніжыца Так. дзіцячых казак. Дзіцячая. Так. І тут А хто вось... гэта? Да, хто гэта? Я Гэта нават гульні ў У квадраце. спісе ёсць. Ну, так вось. Што гэта? Як не рэклама. Ну вось гэта менавіта той тып рэкламы, а калі дакладна супрацоўніцтва. Добра. Якое мне прыемна рабіць, з якім я магу пагадзіцца, бо я не камерцыйны праект. Я з гэтага не збіраюся атрымліваць грошы, і у гэтага няма ў планах нават на бліжэйшыя 5 год. Бо і данейты я не ўключаў і не збіраюся, і гэта прамым тэкстам напісана на стрыме, што так, адразу на першым Ну стрыме. чаму? Я не камерцыйны праект, і я не бачу сэнса аддаваць грошы за чыстую рэкламу. Вось я аддаў грошы, каб набіць прагляды. Я з вялікай колькасці праглядаў ўсё адно нічога не атрымаю. Так, пашырыць ахоп. Я з гэтым згодны. Аўдыторыя. Так, але вельмі абмежаванае кола пляцовак, і наколькі я ведаю, 0 добра абмяжоўваюць беларускі сегмент, і беларускамоўны сегмент увогуле ніяк не абмяжоўваецца, бо стан беларускай мовы не вельмі распаўсюджаны, таму і пляцоўкі не вельмі добра неяк падыходзяць да гэтага. Так, ахапіць проста Беларусь можна, але 90% будуць расійскамоўнымі. Ну, а як да хейтараў ставішся? Та ніяк, я не магу сказаць, што іх няма. Яны ёсць. Няма. Мне ўжо некалькі разоў казалі: кідай канал, нічога не атрымаецца, робіш гаўно. Ну так а навошта ты глядзіш? Пытанне такое. Як ты ставішся да такіх хардкорных русіцызмаў, як маты? І як ты ставішся да тых людзей, якія выкарыстоўваюць іх падчас стрымаў, напрыклад? Ох ты ж, А яшчэ трэба глядзець на экран, што адбываецца, а не, у сраку сабе дуць. Адчапіся ты, ёб павучынне, не? Я не магу сказаць, што маты гэта русіцызмы, бо тыя самыя палякі, у іх амаль тыя самыя маты, таму у гэтым сэнсе не бачу нічога дрэннага. Так, калі ты мацюгаешся праз слова, гэта не вельмі прыемна нават слухаць. Не ведаю, як так размаўляць увогуле магчыма. У стрымах ці на блогах выкарыстоўваць гэта як яно можна ці не? Но абмежавана, калі гэта падыходзіць да моманту. Напрыклад, на стрымах я не буду казаць пра іншых, я буду казаць пра сябе. Demon's Souls. Цяжкая гульня, яна зроблена, каб быць цяжкай. І калі босс мяне забівае праз тое, што я націскаю кнопку, а PlayStation не ўспрымае гэтую кнопку. Працягнем пра бруд такі. Ведаеш, зараз у Твічы ёсць каналы, якія больш падобныя на Pornhub. Больш падобныя. Там нават зоркі менавіта адтуль. Гэта ж і завецца. Ну, як ты ставішся, да. Як да з'явы? Ніяк. Но як да рашэння платформы дазволіць гэта дрэнна. Аднак не дарма шмат хто, конечно, за грошы, але пераходзіць на міксер. Ну, гэта вядома. Аднак можна ўявіць сабе такой канал на беларускай мове. Ну, цяжка, але можна так. Паспрабаваў. Не адразу. Аглядаў. Мільён. Так. Прасоўванне мовы. Мільён, так, там. Гэта эфектыўна. Не. І я нават, на жаль, маю навуковае пацверджанне гэтаму. Я калісьці цікавіўся гэтай справай, увогуле ўся гэта. Порнохабам? Не. Тады не было мінулага часу. Цікавіўся ўсім гэтым пытаннем, чаму секс прадае. І вось так ён прадае, бо падчас... Ну, падчас, вядома. Статыстычна людзі робяць не вельмі цвярозыя рашэнні.
не вельмі цвярозы выбар. Типа, сёння я буду займацца беларускай мовай. Ну, кшталту таго. І калі тое, што трэба, зроблена, усё, што было прынята падчас працэсу, яно знікае і настолькі знікае, Аднак пасля, калі... І адразу Не. думкі аб беларускай мове. Не, насамрэч, яно толькі ў адзін бок, на жаль, працуе, што можна прымусіць сэксам кагосьці штосьці рабіць, но пасля гэтага сэкс не будзе выклікаць тыя самыя асацыяцыі. Яно знікае цалкам. Такім чынам, секс і беларускую мову лепш Можна, асобна. можна аб'ядноўваць, але не з мэтай прасоўваць беларускую мову. Гэта можна прасунуць штосьці кудысьці, але не беларускую мову ў головы людзям. Таму... Мабыць, ты яшчэ ведаеш, якіх беларускамоўных стрымераў? Так, стрымераў менавіта Стрымераў, гульняў. якія гульні стрымяць, а не твары. Так. Тварастрымеры это нешта Не, ну не а тое. як адрозніваецца? Бо ось Не, ну, зачапілі балючую тэму. хто стрыміць гульні, Так. канкрэтна гульні, гуляе ў гульні, То есть як гульні- твой канал. Бо так, але ёсць людзі, якія гуляюць у гульні, але стрымяць менавіта сабе. Ну, я зараз гавару менавіта пра стрымы. Ну, карацей кажучы, калі ёсць гульня, якая б яна не была, і конечно. так, ну тады вось быў Літвінен Геймінг, Роман Рабцаў, на жаль, сышоў, бо не атрымаў асалоды ад гэтага, не атрымаў таго, чаго хацеў. Не ведаю, чаго хацеў, таму можа там нешта не пайшло, можа там нешта здарылася, не ведаю. Былі таксама кола глядаў, але зараз яны больш займаюцца кіно, музыка, вось гэта. І зараз ёсць, я не ведаю, як завецца іх канал, але на Твічы яны падпісаны стрымлер. Гэта беларусы. Пашукаем. Так, якія стрымяць гульні па-беларуску, яны Стрымлер. Так, Destiny, Death Stranding, Skyrim, хіба? Да, так, дакладна. Але я не памятаю, што з гэтага было на Твічы, што з гэтага было на альтэрнатыўным канале, назву якога я не памятаю, бо там нібыта вуж на патэльні, твар-твар, шмат праектаў. Мы бачылі, Так. штось такое, пакуль стваралі сённяшні выпуск, мы бачылі вуж на патэльні і штосьці яшчэ такое ад аднаго і таго ж стрымера. З дрэдамі цяжка памыліцца. Дык вось, гэта ўсё? Ну, наколькі я ведаю, на жаль. На жаль, так. І ва ўсіх не так уж і шмат аўдыторыі. Ну, у стрымлера, які вуж на патэльні, які твар-твар, аўдыторыя большая, праз тое, што яны першапачаткова былі суполкай УКонтакце, нешта рабілі, якія мемы, нешта вось такое каляпалітычнае, якія смешныя карцінкі, вось усё гэта. Потым яны пайшлі ў стрымы, таму іх вось глядзяць, хто глядзеў іх мемы, іх суполку, ну, наколькі я ведаю. Працягнем пра гульні, пераклады. Так. Калі ласка, пераліч гульні, у якіх ты меў удзел У перакладах. у перакладах. Ну, на жаль, за 2 гады актыўнасці гульні ўсяго 2. Гэта Фёдул Алой, перакладзены у мінулым годзе, і больш ці менш абноўленая версія выйшла ў гэтым годзе, бо акрамя перакладу я яшчэ, ну, як я, з маёй дапамогай фінансавай быў зроблены кірылічны шрыфт, каб ён супадаў з лацінскім. І другая гульня — гэта Деспотызм 3000, 3К, якая зараз яшчэ знаходзіцца ў стадыі перакладу, але ён ужо гатовы на 100%, засталося толькі вычытаць, выправіць, даслаць творцам і ўсё. І чакаць, пакуль яны дададуць гульню, бо нешта мне падказвае, што зрабіць шрыфт яны змогуць самі, бо там піксель-арт, і дадаць у нескладовае, як і нескладовае яны Дык вось, змогуць. 2 гульні, Пакуль што. 2 гульні, і я І планы. ведаю... І планы. 2 гульні і планы. Я ведаю шмат гульняў, Так. аднак гэтых гульняў я не ведаю. Ну, І, мабыць, 90% гледачоў гэтых гульняў не ведае. Чаму так? Чаму перакладаюцца толькі гульні вось такія? Но магу адказаць толькі за сябе, бо
Не толькі такія гульні перакладаюцца, толькі такія творцы, маленькія творцы, інды-творцы, пагаджаюцца дадаць беларускую мову афіцыйна. Бо шмат якія творцы, калі бачылі маю прапанову перакласці на беларускую мову, яны глядзелі, што ў Steam беларускай мовы няма. І гэта іх спыняе. Так, бо часамі творцы карыстаюцца платформай Steam, каб выбіраць мову. То бок трэба ўвайсці ў налады гульні ў Steam, там абраць мову, перасцягваюцца некаторыя файлы, і толькі пасля гэтага даступна гэтая мова. Калі беларускай няма, яе дадаць фактычна нельга. Зразумела. Некаторыя проста не адказваюць з большых. Некаторыя адказваюць, што зараз не зацікаўленыя, бо гэтыя дзве гульні тыя, хто пагадзіўся адразу. Бо творцаў першых я заўважыў на выставе, і яны былі дастаткова добра. Добра ўспрынялі. Так, добра настаўлены на новыя мовы. Нават потым яны зрабілі такі кліч у інтэрнэце, хто хоча перакласці на іншае. Так. Творцы другой гульні, дэспатызм, яны ўвогуле з Расіі, і у нас ёсць нешта кшталту агульнага форума. Пляцоўкі, дзе мы размаўлялі. І там штосьці робіцца? Не, там проста мемы, ўсё гэта, усялякія левыя рэчы, але там яны прасоўвалі сваю гульню. Там я іх заўважыў, там я ім і напісаў. Беларускія гульні. Я ведаю, што менш за 10% на беларускай мове, менавіта беларускіх гульняў. Чаму так? Нават сітуацыя яшчэ горшая, бо з тых беларускамоўных беларускіх гульняў, якія я ведаю, творцы не перакладалі ані одную. Усё перакладалі нейкія трэці бок. Так. Ніхто не робіць гульні адразу на беларускай, наколькі я ведаю. Зноў жа, я ведаю толькі танкі, перакладзеныя асобна. Не сам Wargaming перакладаў? Можа, за грошы Wargaming, але не сам Wargaming. Я не ведаю, ці за грошы, бо такой інфармацыі я не маю. І ёсць яшчэ Айзенвальд, легенда Айзенвальда. Яны таксама перакладаліся не творцамі, а асобнай групай людзей. Не думаю, што гэта ўсё за Steam? Не, бо, напрыклад, і у Айзенвальда выбар мовы праз ланчар уласны, і ў танках. Танкі не ў Steam. У Steam танкі толькі нейкі там бліц. Дык як гэта абгрунтаваць? Да не патрэбна, бо зноў жа, не ведаю наконт Айзенвальда, танкі хацелі заўсёды ахопу. Таму расійскі рынок, украінскі, паўсюль, дзе размаўляюць па-расейску, так ці інакш, могуць быць нашыя танкі, нашыя творцаў. Дык вось, улічвае ўсё гэта. Чаму ты ўвогуле займаешся перакладамі? Добрае пытанне, я не ведаю. Мне хочацца, каб гульні былі па-беларуску. Бо бачу, што запатрабаванасці няма. Як няма? Яна ёсць, проста яна вельмі маленькая, і нават тыя, хто гэтым цікавяцца, можа, яшчэ не ведаюць крыніц, адкуль можна цікавіцца, бо як я шукаў беларускамоўныя каналы, не знайшоў. І вось калі, можа, нехта не знайшоў і кінуў гэтую справу, і проста там сабе чытае кнігі, глядзіць кіно, бо гэта разрэкламаванае. Вось. Гэтую справу можна рэкламаваць, напрыклад, не ўласны канал з твічом, YouTube-канал з твічом, а вось, напрыклад, пераклады гульняў, што вось выйшаў пераклад гульні. Я з гэтага ўсё адно не атрымаю грошай, але у гэтым па меншай меры ёсць сэнс. І я памятаю, колькі гадоў таму мы глядзелі блокбастеры на украінскай мове, калі б толькі парагатаць. Так. І пытанне такое, мабыць, беларуская мова для рускамоўнага насельніцтва гэта такі ж самы клоун. Нават прыклад ёсць, калі выбухі, вайна, акопы, там салдаты стаяць, капітан аглядвае кожнага, да аднаго падыходзіць, такі солдат должны быць застёгнуты, все пугаюцца.
Ну і на беларускім это салдат павінны быць зашпілены ўсе гузікі. Ну, гэта яшчэ не самае... Это яшчэ Не самы страшны смешнае. прыклад, бо я ведаю прыклад, які проста рве расейцаў напалову. Таксама ты самы сеттинг. Вайна, акопы, калючы дрот. І Ну, так парада ад камандора не высоўваць пыскі з-за дрота. Ну, Усё. так, На 4 часткі парваны ўсе расейцы. ось разумееш пытанне. Так. Але заўсёды ёсць словы, якія ў розных мовах гучаць па-іншаму, значаць нешта іншае. Гэтага не трэба баяцца, за гэта не трэба хвалявацца, бо адна з моў, якія я спрабую вывучыць, нарвежская, і цудоўна у іх слова праца гучыць як ёбан. Усе рагочуць, але што з гэтага? Прызвычаецца да аднаго слова. Гэта, мабыць, з-за того, што людзі ведаюць больш, чым адну мову. Так, вось. У нас ёсць такі скарб, так? Магчымасць ведаць две мовы адразу з дзяцінства. Якой бы якасці не была наша адукацыя, так ці інакш, две мовы дзіцёнак чуе. Калі ўсё жыццё чуць адну мову, усё здаецца за дротам. Так. Усё іншае ўспрымаецца як нешта чужое, і пачынаецца ксенафобія, і праз гэта усялякі гэтыя усмешкі. Так. Увогуле падышлі да пытанняў пра мову. Мабыць, ты заўважаў, што ў нашай краіне людзі, якія цікавяцца мовай, яны злёгку на нацыяналізме. Крыху. Я лічу, што гэта не норм. Таксама. Я крыху праз іншае я знайшоў для сябе тлумачэнне, чаму так адбываецца, бо калі чалавек пачынае размаўляць па-беларуску, шмат якія людзі хочуць падтрымкі ад іншых. Таму, каб атрымаць гэту падтрымку, трэба неяк паказаць, што ў цябе ёсць нешта. Вось я размаўляю па-беларуску. Таксама, як я раблю YouTube-канал, але мне не патрэбная падтрымка, таму я не хвалююся, што мяне не глядзяць, таму не хвалююся, калі пішуць, што там кідай гэтую справу. Мне не патрэбная падтрымка. Але людзям, якім патрэбная падтрымка, і яны атрымліваюць: ты дурань, навошта табе гэта беларуская, мёртвая мова, ўсё гэта, ім трэба неяк абараняць свае ўласныя погляды. І адзіным з варыянтаў далучыцца да масавасці, якая на нацыянальнай падставе абараняе беларускую мову. Мне беларускую мову сваю абараняць не трэба. Нават калі я буду апошнім чалавекам, які размаўляе па-беларуску, мне будзе дастаткова утульна. Ну і шмат зараз агар ідзе за чысціню мовы. Так. Вось менавіта ты ведаеш, ты размаўляеш чыста? Не. А хто размаўляе чыста? Дзе гэтую чысціню здабыць? Вось у тым і праблема. Трэці раз хіба ўжо, можа, нават чацвёрты. Мова — гэта статыстыка. І статыстыка заўсёды займаецца вялікімі лічбамі. І пакуль мовай цікавяцца, размаўляюць на ёй абмежаванае кола людзей, ні пра якую чысціню, нават пра ніякія нормы размаўляць нельга, бо не можа быць нормы, калі, напрыклад, на мове размаўляе 1000 чалавек актыўна. Разумею, што іх больш, разумею, што некаторыя размаўляюць на мове, але не разумею, што яны размаўляюць на мове. Хтосьці раз у тыдзень. Бабуля мая у вёсцы, яна размаўляе па-беларуску. Так, ужо з расейскімі словамі, бо уплыў усё ж такі на чалавека дзейнічае праз тэлевізор, так, праз унукаў, на жаль. Унукі, тэлевізор. Вось, таму я бы размяжоўваў паняцце правільна і памылкова. Бо калі ты кажаш неправільна, не па правілах, гэта не значыць, што ты робіш памылку. Ад памылак трэба пазбаўляцца. Так, з гэтым я згодна. Але тое, што ёсць правіла і ніяк інакш казаць нельга, гэта такая бздура, што толькі будзе адштурхваць ад беларускай мовы ўсіх неафітаў. І я выкарыстаў слова бздура, бо яго ў беларускіх слоўніках няма. Ты выкарыстаў слова неафіт?
Неафіт. Яно ёсць. Ведаю. Ну, глядзі. На мове размаўляюць мала. Перакладаў не робяць. Гульні не робяць. Нацыяналісты сваё там гнуць. І пры ўсім пры гэтым не састарэла ли мова, таму што ёй не займаюцца. І, мабыць, менавіта таму, што яна не жывая, яе не выкарыстоўваюць у гульнях. Гэта такі урабораз. Но і так, і не. Я не магу пагадзіцца, што мовай трэба карыстацца штодзённа на працягу стагоддзяў, каб яна была жывая. Я не аб гэтым. Я аб тым, што мова павінна адпавядаць сучаснасці. Так. Но, але гэта вельмі проста зрабіць. Гэта патрабуе шмат высілкаў, гэта без пытанняў. Але калі пасля 80 год будучыні іврыта толькі ў пісьменнасці, без размоўнасці, яго вярнулі ў жыццё, то больш ці менш жывую беларускую вярнуць у жыццё не такая вялікая задача. Так, 5 раз, 6 раз. Статыстыка. Трэба, каб было адкуль яе чуць. Нават калі гэта будзе нешта старое, нават калі гэта будзе нешта не вельмі якаснае. Так, трэба атрымаць нейкія стандарты, калі ты, напрыклад, дзяржаўны канал, дзяржава, якая дбае пра сваю мову, там трэба неяк рабіць па сучасным бягучым правілам. Гэта без пытанняў. Але калі, напрыклад, будуць ютуберы, якія будуць прасоўваць менавіта нейкую жывую беларускую мову. Так, тыя, хто дбаюць пра чысціню, будуць казаць памылкі. Я кажу не памылкі, а размову не па правілах. Бо правілы статыстычна можна составіць толькі тады, калі мовы шмат. Калі ёй не шмат, ніякіх правілаў. Так, цела, даследаванняў. Ну, так вось, ёсць статыстычныя даныя, або іх яшчэ... Но у сучасных рэчах відэагульні, нейкія, можа, тэхнічныя. У тэхнічных сродках шмат састарэлых словаў. Напрыклад, усё яшчэ людзі імкнуцца казаць замест ПК, замест кампутара, казаць ЭВМ, электронна-вылічальная машына. Бо гэты тэрмін існуе яшчэ з 70-х гадоў, там, калі яны пачалі з'яўляцца. Нават ёсць слоўнікі. Я здабыў слоўнік 80-го года. Больш жудасных словаў я не бачыў. Таму у некаторых сферах так, мова крыху састарэла, бо імкнуліся рабіць свае словы, а не браць запазычванні. Так. Пераклад новых словаў, пераклад англіцызмаў, русіцызмаў. Гэта, на мой погляд, гэта неякі... Гэта варта рабіць, напрыклад, можа, у навуковых паперах, калі у навуковых паперах не тых, якія датычацца кампутарных гульняў і тэхнікі. Напрыклад, біялагічных, калі гэты тэрмін ужываўся 200 гадоў, 100 гадоў, не 2 гады. Бо зараз з такіх словаў, якія датычацца да мяне, я даведаўся, што шмат хто ўжывае слова «паточыць». У сэнсе стрыміць. Стрым, паток, паточыць. У гэтым ёсць логіка, але я не бачу у гэтым сэнса, бо гэта запазычанне, якое ўжо ўвайшло так глыбока, што пазбаўляцца ўжо позна. Бо ніхто не будзе казаць, што я паточу на патокавую платформу. Так, мае сэнс пазбаўляцца. Ад запазычванняў? Но... Ну, стрыміць. Стрыміць не намі прыдуманае слово. Так. Не намі прыдуманы тэрмін і ўвогуле само паняцце. Так. Менавіта вось так рабіць адзін да аднаго пераклады не варта. Магчыма, ёсць нейкая сярэдняя прыступка, на якой можна стаць і перакладаць, напрыклад, нейкія словы, як я казаў, занадта старыя можна перакласці. Тыя, якія прыйшлі вельмі даўно, можна неяк перазапазычыць іх. Але ў запазычваннях няма нічога дрэннага. Увогуле, ні адна мова не з'яўляецца на 100% чыстай. Ну і напрыканцы, пытанне пра твае планы. Так. Што ў перспектыве? Якія праекты, мабыць? Ну, праекты
асобныя, новыя з'яўляцца не будуць. Гэта ўсё яшчэ пераклады, гэта ўсё яшчэ YouTube-канал і Twitch-канал. Ну, планы на Twitch-канал дастаткова маленькія, бо са стрымінгу шмат чаго выціснуць не атрымаецца. Гэта ўсё яшчэ будзе стрымінг. Можа, крыху зменіцца расклад. Усё, ён і так ужо крыху змяніўся яшчэ перад Новым годам. На YouTube-канал ужо плануецца некалькі серый, якія не з'яўляюцца летсплеямі, бо гэта была параза 2019-го, бо я пайшоў стрыміць, праз гэта бракавала часу, каб рабіць нешта іншае. І таму на Ютубе з'яўляліся архівы са стрымаў, якія называліся летсплеі. І без усялякіх высілкаў контент. Якасць, канешне, адпаведная, але контент на беларускай мове. Далей плануецца таксама летсплеі, але ўжо не такія, што сядзіш, гуляеш і нічога новага. Менавіта летсплеі з сюжэтам, з нейкім ролплеем, будуць ролі, будуць нейкі агульны сюжэт. Ну, гэта цікава. Будзе рухацца наперад, да. Пра гульні казаць не буду, навошта? Ну, мабыць, якія спонсарскія Не, мерапрыемствы? насамрэч, рыхтуецца адно супрацоўніцтва, але яно не дзеля грошай, таму цяжка сказаць пра спонсарства. Да і ўвогуле не ведаю, хто зараз будзе так вельмі цікавіцца, настолькі цікавіцца беларускай мовай, каб ладзіць спонсарства з ютуберам. Бо, напрыклад, зараз я аддаю ўласныя грошы на пераклады, аддаю ўласныя грошы на шрыфты. І у мяне з гэтым няма аддаю ўласныя грошы на рэкламу, тую, якую я прымаю. Зразумела. Калі-небудзь гэта будуць грошы іншых людзей. Бо зараз на падпісках я зарабляю прыкладна $23. Колькі гадоў ты б даў беларускай мове на развіццё да больш-менш нармальнага ўзроўню? З бягучымі варункамі? бягучымі. Ці З калі нешта бягучымі. здарыцца? З бягучымі. З бягучымі? Ну, Таму ці- як вось- планаваць на тое, што нешта здарыцца, ну, сам разумееш. Ну, насамрэч, можа і не дарма я кажу пра гэтыя 5 год, што 5 год не збіраюся зарабляць грошы. Можа, вось гэты 5 год і патрэбныя, каб... Можа, прыйшлі новыя людзі, можа, прыйшлі новыя праекты, бо, напрыклад, перакладаюць кіно зараз, наколькі я ведаю, 2 каманды. Але ўжо ёсць людзі, якія пракладаюць анімэ. Таксама вельмі вузкая спецыфіка, але таму што зрабіць вялікі ахоп, не робячы, прабачце, гаўно, вельмі цяжка. Бо нават тыя 2 групы людзей, якія перакладаюць фільмы, нават яны былі заўважаны ў тым, што яны перакладаюць вузкую спецыфіку. Гэта менш заўважна, бо гэта кіно, гэта фільмы, гэта неяк адчуваецца па-іншаму. Так, у кінотэатры глядзіш па-беларуску. А потым пачынаеш думаць, а перакладаюць яны вось такія фільмы. Менавіта такія фільмы. І толькі іх. І праз гэта таксама, а дзе новыя фільмы, дзе нейкія... Ну, пра навінкі казаць... Ну, мы ж усё ведаем мала. апять, што гэта за ўласныя грошы, хутчэй за ўсё. Мабыць, якія-то невялікія спонсарства, аднак людзі робяць тое, што ім падабаецца. Ну, да гэтага, вось таму я і кажу, што калі будзе вялікая колькасць людзей, якім падабаецца розныя рэчы разам з беларускай мовай, і калі вось гэты ахоп натуральна вырасце да нейкага памеру, што, напрыклад, цікавішся аўтамабілямі, трымай аўтамабільнага блогера. Цікавішся драўлянымі вырабамі, трымай. Драўлянага блогера. Так, цікавішся чым заўгодна. Калі ёсць чалавек, які цікавіцца гэтым прадметам, гэтай галіной жыцця па-беларуску. Трымай беларускага Так, блогера. трымай беларуса, цікаўся беларусам, назапашвай беларускую мову сябе, потым гэтую беларускую мову аддавай іншым. І падмуркам дзеля гэтага можа быць мова на нова, бо ў іх кожны тыдзень, па меншай меры, з таго, што я бачыў некалькі год таму, ёсць госці, якія размаўляюць на розныя тэмы. Напрыклад, я памятаю, глядзеў раварыстаў. Так, яны абмяркоўвалі, як завуцца усялякія часткі. Яны размаўлялі на беларускай мове. Так, канешне. Яны тлумачылі, чаму розныя часткі завуцца так. Я не буду казаць... Частцы ровараў. Так. Не буду казаць, што я нешта запомніў, бо... Не. Ага. Ужо забыўся ўсё, што можна, ўсё адно. Але ёсць людзі, якія цікавяцца рознымі прадметамі, рознымі тэмамі. І калі кожны з гэтых людзей будзе распаўсюджваць беларуску не толькі праз мову на нова, бо мова на нова гэта ўсё ж такі нейкі
нейкая асобная крыніца, яна адна, яна для вывучэння мовы. Менавіта для вывучэння мовы. А трэба распаўсюджваць, бо вучыць мову ўжо позна. Пра што мы казалі? Пра правілы. Бо калі мы будзем набіваць правілы, ніхто не будзе хацець вывучыць мову, бо правілы гэта не цікава. Камп'ютарная гульня гэта цікава. Ну і вось зараз мы распаўсюджваем мову. Крыху, так. Па меншай меры тым, хто любіць размовы, будзе цікава. Ты распаўсюджваеш мову сваімі Імкнуся. сіламі. І спадзяемся, што 5 гадоў, нават без Сталіна, і мова падымецца на новы ўзровень. Дзякую за тое, што да нас завітаў. Спадзяюся на наступныя разы, мабыць, на супрацоўніцтва. Усяго табе. Дзякую. Все.